Першае лясное адзінае сярод устаноў сярэдняй спецыяльнай адукацыі студэнцкае тэлебачанне ў Віцебскай вобласці. Навучэнцы Полацкага дзяржаўнага ляснога каледжа ствараюць сваё тэлебачанне і маюць поспех. У адкрытым конкурсе аматарскага фільма імя Юрыя Тарыча, які ў чацвёрты раз прайшоў у Полацку. Дарэчы, на гэты раз упершыню ў рэспубліканскім статусе. Першае лясное удастойна адразу 2 дыпломаў. Падрабязней Юлія Устінова. Першае лясное аматарскае тэлебачанне ўжо на працягу 2 гадоў ствараюць педагогі і навучэнцы Полацкага дзяржаўнага ляснога каледжа. Глядзець лясное можна ў інтэрнэце. Замысел проекта как мощнейшая профориентация. То есть очень приятно, когда приходят дети-первокурсники и говорят: мы знали, куда мы идем, мы знали, куда мы поступили, мы смотрели ваши выпуски, где абсолютно все мы видели, что происходит, как происходит, что касаемо учебной работы части, что касаемо воспитательной работы части. В общем, говорит, мы были все в курсе, мы знали конкретно, куда шли. Мне кажется, что куда уж лучше. Пачыналася гісторыя першага ляснога з 2 гурткоў «Юны спецкар» і «Планета відэа». Першыя тэмы – усё, што тычыцца жыцця каледжа. З тэхнікі – 1 фотоапарат. Паступова выйшлі за рамкі прафесійнай тэматыкі. У цэнтры ўвагі усё, што хвалюе моладзь. І тэмы цікавыя палачанам. Многим людям интересно узнать, что происходит в городе, какие новости, какие события происходят. И, конечно, мы стараемся, все не успеваем охватывать, но стараемся затронуть многие моменты, вот такие вот информационные, которые происходят у нас. У нас есть социальные рекламы, затрагивают каждого жителя нашего города, то есть не только колледжа. Там, в принципе, очень быстро набирается количество просмотров. Контент інтэрнэт-тэлебачання – гэта інфармацыйная праграма, якая складаецца з некалькіх рубрык. Жыхары інтэрната, бліц-інтэрв'ю, навіны БРСМ выходзіць штомесяц. Шэраг відэаролікаў рознай тэматыкі. У першага ляснога з'явілася нават сваё ток-шоу «Час быць», а ў студзені выйшла ў эфір праграма «Непытанне». Карэспандэнты, тэлеаператары і вядучыя – творчая каманда ўсяго з дзясятка крэатыўных будучых майстроў лесу пад кіраўніцтвам педагогаў. И по учебе успеваю, и как хобби вот это участие в различных мероприятиях только в плюс идет и к учебе, и вообще для самого себя. Развитие каких-либо личных качеств. И стараемся держаться в ногу со временем, стараемся делать, чтобы наш контент был интересен, чтобы молодым людям было не скучно смотреть, и они хотели все больше и больше видеть новые выпуски Первого лесного. Студэнцкае тэлебачанне адзначана на адкрытым конкурсе аматарскага фільма імя Юрыя Тарыча, які ў чацвёрты раз прайшоў у Полацку. Дарэчы, на гэты раз упершыню ў рэспубліканскім статусе. Сёлета конкурс сабраў 96 удзельнікаў з 5 краін. Аўтары і студыі прадставілі на суд журы 190 работ. Першае лясное удастойна адразу 2 дыпломаў. Першай ступені ў намінацыі тэматычная праграма за навіны на першым лясным і ток-шоу «Час быць». І дыплом другой ступені прыз глядацкіх сімпатый у намінацыі эсэ. Маладыя людзі прапануюць свежыя нестандартныя рашэнні, поўнай энергіі і жаданне тварыць і здзіўляць. Юлія Устінова, Дмітрый Котаў, навіны Полацк.